Пагутарыць пра самае важнае. У студэнтаў ГДУ імя Францыска Скарыны сёння была ўнікальная магчымасць задаць свае пытанні прэзідэнту Беларусі Александру Лукашэнку. Кіраўнік дзяржавы ў онлайн-фармаце пагутарыў з прадстаўнікамі студэнцтва і педагогамі беларускіх ВНУ. Аб тым, якія пытанні цікавілі беларускую моладзь, даведалася Марына Сівер'янава. Ініцыятыва арганізаваць сустрэчу з прэзідэнтам прыгучала ад студэнцтва, каб ахапіць як мага большую аўдыторыю, было вырашана правесці дыялог у Мінску беларускім дзяржуніверсітэце. Прадстаўнікі яшчэ 5 ВНУ з кожнага рэгіёна далучыліся да гутаркі праз відэасувязь. Спачатку Александр Лукашэнка выказаў свае думкі наконт сённяшняга стану спраў дзяржавы і яе далейшага развіцця. А роля моладзі тут адна з цэнтральных, пачынаючы ад узважанага погляду на палітычную сітуацыю да гатоўнасці будаваць і пры неабходнасці абараняць Беларусь. У тым ліку ад унутраных і знешніх правакацый. Ніхто не мае права разбураць трывалы падмурак, на якім трымаецца незалежнасць краіны. Рашэнне некаторых маладых людзей зараз пад прыкрыццем палітычнай сітуацыі шукаць прытулку за мяжой часта прымаецца імі пад уплывам эмоцый. А потым моладзь шкадуе, жадае вернуцца дадому. Я праехаў весь мир. Я видел мир, начиная от Африки, Индии, Индонезии, я вот по югу прошелся. Латинской Америки, ниже даже Венесуэлы, Бразилия и так далее продвинуты. Я уже не говорю США, Россия, там, Великобритания, Европа и так далее. Лучше нигде нет, потому что это свое. И чем взрослее вы будете, тем больше вас будет тянуть в тот дворик города Минска, в тот клочок земли, где вы выросли, может быть, деревушка, какое-то село или агрогородок. Не торопитесь терять свое. Свое всегда лучше, чем чужое. Прэзідэнт выказаўся за права кожнага мець сваё меркаванне, але агучваць яго трэба канструктыўна, без расхістывання абстаноўкі ў краіне. Увогуле дыялог прэзідэнта з моладзю прымусіў задумацца яшчэ раз аб самых важных для Беларусі пытаннях і расставіць неабходныя прыярытэты. І моладзь, якая прымала ўдзел у сустрэчы, адгукаецца на гэта. Аб гэтым сведчыць пытанні студэнтаў аб удзелі моладзі ў грамадска-палітычным жыцці краіны, аб падтрымцы дзяржавай праектаў і ініцыятыў, фарміраванні для гэтага спецыяльных фондаў мэтавага капітала. Цікаві студэнты і тым, як выявіць і сфарміраваць лідарскія якасці, якія дапамогуць у далейшым заняць кіруючыя пасады. Закранулі тэму валанцёрскага руху. Студэнты пыталіся, дзе зараз патрабуецца дапамога валанцёраў. І прэзідэнт выказаўся за стварэнне рэестра добраахвотнікаў, якія насамрэч патрэбныя дзяржаве, асабліва ў пікавых сітуацыях, напрыклад, як гэта было ў пандэмію. Пагутарылі і аб будучым беларускага рэспубліканскага саюза моладзі. Александр Григорьевич, в сентябре нашаму саюзу маладзёжы исполняецца уже 19 лет. Совершеннолетняя организация – это большой путь становления проб, ошибок, развития, но никогда не предательства. Сегодня мы, молодежь, как никогда чувствуем в себе силы сделать все для развития своей страны и молодежи. С первых дней создания БРСМ, Александр Григорьевич, мы чувствуем вашу поддержку и стараемся никогда не подводить вас. Но многим ваша преданность нашей стране, в которой мы живем, не дает покоя. Вопрос серьезный. Скажите, нужна ли в Беларуси массовая молодежная организация с патриотической направленностью? Либо же, как предлагают оппоненты, разбить выстроенную молодежную систему, разбить БРСМ на локальные группировки по интересам? Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі ні ў якім разе нельга драбніць, адказвае прэзідэнт. Але арганізацыя ўсё ж патрабуе змяненняў. Напрыклад, можна правесці рэбрэндзінг. Таксама БРСМ трэба надзяліць больш сур'ёзнымі паўнамоцтвамі і, адпаведна, павялічыць адказнасць яе актыву. Гэта павінна павысіць давер да маладзёжнага аб'яднання. Яшчэ адна прапанова – зацвердзіць уласны беларускі дзень студэнта. Ідэя Александру Лукашэнку спадабалася. Яе абавязкова рэалізуюць, запэўніў кіраўнік дзяржавы. Увогуле, літаральна ўсе прапановы, якія прагучалі падчас віртуальнага дыялогу, Александр Лукашэнка падтрымаў і адразу даў адпаведнае даручэнне. Па яго меркаванні, студэнты, якія агучвалі тыя ці іншыя ідэі, таксама будуць удзельнічаць у іх рэалізацыі. Дыялог, які доўжыўся каля 3,5 гадзін, атрымаўся змястоўным, цікавым, эмацыянальным. Падзяліліся пасля завяршэння яго ўдзельнікі. Вопросы і ответы, которые задавалі студэнты, отвечал глава государства, это все было на злобу дня. Думаю, что данная встреча оказалось полезно. Важно сейчас выстроить нашу новую работу так, чтобы мы ее могли сохранить и только приумножать наш потенциал, наш капитал.
созданы в нашей стране. Хоть встреча проходила в дистанционном формате, но эмоции были как вживую непередаваемые. Это первый опыт в таком формате, поэтому я думаю, что все прошло хорошо. Было интересно послушать и вообще посмотреть, как проходят такие мероприятия. Было важно услышать то, что нужно заботиться о своем будущем уже сейчас. Сейчас делать то, что мы сможем потом пожинать в старости, и то, что останется нашим детям. Для меня такой вопрос очень интересный прозвучал про празднование Дня студента, да, конкретно в Беларуси. Поддерживаю эту идею. Вы снова. Белорусские студенты ожидают не только учиться и отрымливать свои дипломы. У большинства это юнаки и девчата, которые мкнутся удельничать у громадско-политичном житии краины. Развиваться, творче расти. Молодь – это самое каштовное, что мы маем, уверена Александр Лукашенко. И с этим складано не погодиться. Марина Севриянова, Валерий Хапанько, телерадиокомпания «Гомель».